Тетяна Дем'янова. Стишели відгуки війни. Стишели відгуки війни. Жовтіли фото у альбомах. А маті, ти ж бачить сни, як син вертається додому. Вось там далеко, між пальок, хто гэта там сцяжынкай крошыць? Сыночак, родненькі, дамоў! Нарэшце ён не маміць вочы, хаця у іх ява туманом. Яны углядаюцца у прастору. А як чакала дзень за днём, а колькі слёз проліла море. Усё глядзела ўскрай сяла, не зачыняла нават дзверы. Чаканнем толькі і жыла, ды успамінамі, ды верай. Любоў да сына праз гады непаходню ціха несла. Яно ў сэрцы назаўжды, і там яму не будзе цесна. Няўжо пачуў малітвы Бог, пашкадаваў, матуля? Годзе, няўжо жывы яе сынок, нібыта ў цемру не сыходзіў? Душа ірвецца ўжо ляцець і ледзь трымаецца за цела. Хутчэй да сыначкі сустрэць. Ды ногі квёлы ястрым цвелі. Яна крычыць: «Сыночак мой!» Хусінку сцягвае на плечы, змятае сон, а перад ёй ізноў тушлівая пустэча.